Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра кнігу «Беларускае евангельскае прабуджэнне». Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Канешне, першае пытанне – змест кнігі і гісторыя яе стварэння. Кніга «Беларускае евангельскае прабуджэнне» канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя распавядае пра тое, якім чынам Господ дзейнічаў у нашай зямлі у эпоху, якая, можа быць, ужо далёка ад нас. 150 гадоў, 140 гадоў, 130 гадоў. Але вера, якая праявілася тады і якую вызнавалі нашы продкі, яна вельмі блізкая і нам. Яны чыталі тую самую Біблію, яны праходзілі тым самым шляхам даверы ў Господа, і таму, канешне, для мяне, як для гісторыка, было вельмі цікава заняцца гэтай тэмай. Гэта кніга напісана мною ў суаўтарстве з Леанідам Івановичам Міховічам. У пэўны час мы зразумелі, што па гэтай тэме вельмі мала гістарычных звестак. Вырашылі, што патрэбна заняцца напісаннем кнігі, асобнага гістарычнага выдання. І што было вельмі такім цікавым момантам, што пачаліся знаходзіцца дакументы. І дакументаў вельмі шмат. А рэч у тым, што прабуджэнне, якое пачалося ў 1875 годзе, а кніжка прысвечана 150-годдзю беларускага баптызму, гэтае прабуджэнне ахоплівала сотні людзей. І найвялікшыя дзеянні Божыя, яны адбываліся ў той сітуацыі, проста, скажем так, у беларускіх вёсках, у беларускіх гарадах, і гэта фіксавалася шматлікімі інстанцыямі. Гэта фіксавалася паліцыяй, гэта фіксавалася місіянерамі, гэта фіксавалася прэсай тагачаснай, ёсць шмат сведчанняў. І таму мы вырашылі сабраць гэта ўсё пад адной вокладкай і прадставіць на суд чытача. Гісторыя – гэта людзі, галоўныя героі кнігі. Калі мы прыступілі да працы з Леанідам Івановичам, то мы паглядзелі на агульную сітуацыю. Для большасці беларускіх веруючых, калі казаць пра эпоху канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, яны ўзгадваюць звычайна імёны Івана Праханова, Вільгельма Фетлера, Дзея Мазаева ці лорда Рэдстака. Але гэтыя людзі, пры тым, што яны зрабілі вельмі шмат для распаўсюду Евангелія, яны ніколі не прапаведавалі ў Беларусі. А ёсць тыя, хто прапаведаваў у Беларусі, і мы пра іх мала што ведаем. Таму прабуджэнне, канешне, яно робіцца канкрэтнымі людзьмі. У Бібліі напісана, што Господ заўсёды шукае чалавека. І ён знайшоў такіх людзей у нашай краіне. Я бы хацеў назваць такога прапаведніка на Гомельшчыне, як Лявон Прымачэнка. Надзвычайны прапаведнік, які прапаведаваў у вёсцы Усохі гомельскага павету, які быў першым пастарам Усохскай царквы, які быў асуджаны за веру, высланы і да канца жыцця жыў на чужыне. Трэба назваць першага берасцейскага баптыста Мікалая Макарэўскага, які быў, напэўна, самым знакамітым беларускім прапаведнікам пачатку 20-го стагоддзя. Адным з герояў кнігі з'яўляецца Герасім Андрухоў, які заснаваў мінскую баптысцкую царкву. Таксама гераіня нашага даследавання Варвара Івановна Кавалеўская, жонка Вільгельма Фетлера. Іхная гісторыя кахання і гісторыя іхнага шлюбу, мне здаецца, яна дастойна таго, каб зняць мастацкі фільм. Гэта самая такая прыгожая гісторыя кахання пачатку 20-го стагоддзя, калі ўсё было супраць шлюбу, ўсё было супраць веры маладых людзей, але вера ў Господа і іхная скіраванасць быць разам перамаглі ўсе перашкоды. Таму, мне здаецца, проста будзе цікава пазнаёміцца з героямі гэтай кнігі, тым, хто нават пра іх ніколі ні разу не чуў. Чаму мы можам назваць евангельскае прабуджэнне ў Беларусі унікальным? У першую чаргу, што гэтае прабуджэнне, яно нарадзіла новую рэчаіснасць. Новую рэчаіснасць, якая на сённяшні момант называецца баптысцкай царквой. Да гэтага часу мы павінны сказаць, што
У Беларусі былі кальвіністы, былі лютэране, але евангельска-баптысцкага руху фактычна не было. І Беларусь, яна вельмі адрознівалася, напрыклад, ад Расіі, ад Украіны, ад Польшчы, ад Літвы. Тут была спецыфічная сітуацыя. Пасля паўстання 1863-64 гадоў у Беларусі дзейнічалі надзвычайныя законы. І гэтыя надзвычайныя законы, яны распаўсюджваліся на ўсе сферы, у тым ліку і на свабоду сумлення. І вось як толькі ваеннае становішча пачалі здымаць, а здымаць яго пачалі ў 70-е гады, адразу ўзнік рух сярод сялянаў. Калі мы кажам пра пецярбургскае прабуджэнне, то там быў рух сярод арыстакраты вышэйшай, там Васіль Пашкоў, Мадест Корф, ну гэта арыстакраты пецярбургскія. А тут сяляне, просты народ, якія лічыліся заўсёды цёмнымі і забітымі мужикамі, якія яшчэ недаўна былі ў прыгоннай залежнасці, якіх яшчэ недаўна можна было купіць і прадаць, і яны выступілі з Бібліяй у руцэ за свае правы, яны пачалі самі збірацца для чытання Бібліі, мяняць сваё жыццё, выбіраць сабе святароў, і гэта прабуджэнне, яно нарадзіла новую рэчаіснасць. Таму, канешне, унікальная сітуацыя ў нашым грамадстве. А яшчэ адным унікальным момантам гэта было тое, што тады ішла у прынцыпе барацьба за беларускую тоеснасць. Хто ж такія беларусы? Казалі, што вось мы частка рускага народу, мы частка польскага народу, па канфесійнай прыкмеце мы падзеленыя, ёсць беларусы ці няма, тады ішла дыскусія. І вось адным з адказаў на гэтае пытанне тоеснасці было евангельскае прабуджэнне. Мы вярнуліся як быццам у залаты век, у 16 стагоддзе, калі евангельскае прабуджэнне нарадзіла вялікую беларускую культуру. Андрусь, калі ласка, параўнайце становішча вернікаў тады і сёння. На той момант была сітуацыя такая, што многія евангельскія вернікі, нават церквы, фактычна былі па-за законам. У тым сэнсе, што нельга было пераходзіць у евангельскую веру, казалі, што у вас проста не існуе. Вы не можете заключыць шлюб афіцыйна, вы не можете афіцыйна зарэгістраваць сваіх дзяцей і гэтак далей. І людзі пераадольвалі вернікі неймаверныя перашкоды, каб даказаць тое, што евангельская вера і евангельская канфесія, яна такая ж нармальная, як і ўсе іншыя канфесіі. Но на сённяшні момант становішча значна лепшае. Такое філасофскае пытанне. Рашучы крок чалавека да Бога – гэта подзвіг ці суд? На пачатку 20 стагоддзя, калі многія людзі яны шукалі Господа і знайшлі яго, для іх было гэта адначасова цудам, што Господ ім адкрыўся, і подзвігам, што шлях хаджэння за Господам і з Господам гэта было вялікае такое выпрабаванне для іх асабіста, для іхных блізкіх і для іхных сем'яў. Таму, адказваючы на ваше пытанне, я скажу і першае, і другое. Чаму нам трэба вывучаць гісторыю Божых дзеянняў? Таму што мы можам вельмі шмат навучыцца з іх і можам умацавацца ў нашай веры. Не мы першыя і не мы апошнія веруючыя людзі на гэтай зямлі. Былі людзі, якія да нас прайшлі пэўны шлях і пранеслі святло веры, каб нам сёння было лягчэй. Цудоўна, што ёсць людзі, якія не толькі цікавяцца евангельскай гісторыяй, але збіраюць архіўныя матэрыялы, апрацоўваюць іх, асэнсоўваюць і выдаюць. Чарговая кніга – чарговыя ўрокі для сучаснага хрысціянскага жыцця. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!